Тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта, безумоўна, дэмакратычная рэвалюцыя. Грамадства пераходзіць у Дагестан, калі яно ўжо не жадае жыць па старых правілах, па-старому, яно жадае жыць па-новаму. А ўлады, яны не здольныя ўжо кіраваць па-новаму. Людзі патрабуюць, самага простага, новых выбараў, а ўлады не здольныя даць ім гэтыя новыя выбары. Гэта шырокі грамадскі рух. Гэта не нейкія асобныя групы, якія выступаюць супраць улады дзеля задавальнення нейкіх інтарэсаў менавіта гэтых групаў. І такой групай, канешне, можна было лічыць старую ўсю беларускую апазіцыю. Сёння ж гэта вельмі шырокі рух, у які ўключаны ўсе, ад спартоўцаў, працоўных заводаў, медыкаў, навукоўцаў, студэнтаў. Гэта ўсе сацыяльныя групы і страты, якія прыйшлі ў рух, якія раней стаялі, падпарадкоўваліся правам, якія былі, зараз яны не хочуць гэтага, і яны пачалі рухацца. Людзі патрабуюць найперш не нейкіх эканамічных выгодаў, яны змагаюцца не за дабрабыт, яны змагаюцца за дзве рэчы, гэта за ўзнаўленне справядлівасці і за ўзнаўленне нармальнага функцыянавання дэмакратычных інстытутаў. Усе рэвалюцыі, в прынцыпе, пра справядлівасць, але у розныя рэвалюцыі розны сэнс укладаюць у гэтую справядлівасць. І для беларусаў сёння гэта якраз, як не дзіўна, дэмакратычнае ўладкаванне грамадства. І мы хацім выбараў, мы хацім змяняемасці ўлады, мы хацім, каб распадзел уладаў быў, функцыянаваў нармальна. Мы хацім, каб дзяржава США з сфераў, якіх яна не мусіць быць, узнавіць нармальны сэнс школы ці нармальны сэнс функцыянавання прафесійных саюзаў у Беларусі. Гэта такое у сутнасці дэмакратычнае патрабаванне ўзнаўлення дэмакратычных інстытутаў, уключаючы вершынства права. І тут Беларусь вельмі нагадвае, калі хаціце, антыманархічныя рухі паўночнай Еўропы канца 19 стагоддзя, калі людзі выступалі з такімі патрабаваннямі, кшталту ўся ўлада шведскаму парламенту. Дэмакратыя, найперш манарх мусіць сысціць, яго ўлада мусіць быць абмежаваная. Нешта падобнае па сэнсе і масавасці гэтага руху, які адбываецца ў Беларусі, па сутнасці таго, што ён накіраваны найперш на дэмакратызацыю, гэта мы падобныя на паўночную Еўропу канца 19 стагоддзя. Усё, што адбылося ў Беларусі за гэтыя 2 месяцы, гэта пастаянная нечаканасць. Ніхто не чакаў, што пратэсты будуць такімі, якія яны былі. Ніхто не чакаў, што яны працягнуцца больш за 3 дні. Ніхто не чакаў, што гэта можа быць месяц. Ніхто не чакаў, што гэта прыме такія формы. Ніхто не чакаў, што да гэтага руху далучацца такія людзі. Гэта суцэльная нечаканасць. Але рэвалюцыйны час гэта такі час. Рэвалюцыю ніколі нельга прадказаць, і кожная рэвалюцыя, яна, не гледзячы на тое, што ёсць нейкія агульныя рысы рэвалюцыйнага працэса ва ўсіх рэвалюцыях, кожная рэвалюцыя унікальна.